Дорогі сябры, сёння важны гістарычны дзень. Дэмакратычныя сілы Беларусі фармалізавалі адносіны з еўрапейскім парламентам і падпісалі дэкларацыю аб супрацы. Я ўдзячна ўсім еўрадэпутатам і асабліва прэзідэнтцы Роберце Мецолі за гэты моцны і беспрэцэдэнтны крок. Мы жывем у нестандартныя часы, а такія часы патрабуюць нестандартных рашэнняў. Гэтая дамова дэманструе нашу рашучасць і сур'ёзнасць нашых намераў на шляху да еўрапейскай інтэграцыі. Наша задача вызваліць Беларусь ад тыраніі і вярнуць яе ў еўрапейскую сям'ю народаў, куды мы гістарычна належым. Мы будзем працаваць разам з еўрапейскім парламентам дзеля вызвалення палітвязняў, прыцягнення рэжыму да адказнасці, дапамогі незалежным медыям і грамадзянскай супольнасці. Мы будзем разам імкнуцца вырашаць міграцыйныя пытанні беларусаў, якія апынуліся на тэрыторыі Еўразвяза і не могуць вярнуцца дадому. Мы будзем разам супрадзейнічаць расійскай агрэсіі, умацоўваць беларускае грамадства і нашу нацыянальную ідэнтычнасць. Гэтая дамова – гэта прызнанне мужнасці і гераізму ўсіх беларусаў, якія змагаюцца за дэмакратычную змену ў нашай краіне. Беларусь абавязкова будзе свабоднай, незалежнай еўрапейскай дзяржавай. Жыве Беларусь!